Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і працягнем мы наши абмеркаванні с профессором, социологом Андреем Вардамацким. Добрый день, господар Андрей. Добрый день, Дмитрий. Люди сказали, что вы тут очень так профессионально наезжаете на бедных интервьюеров. Вот я решил прийти на Голгофу. Не, прийти и показать, и отпомстить, говорит, это самое, за всех покрыўджаных Лукашуком, социологов найперш. Я так разумею, да, что вот были у меня ваши коллеги, и Марина Новикова, и Олег Алампиев, и я им задавал пытанне про то, что вот вы показываете нам вынікі социологичных опытаний, якія проводите, даследования, якія проводите, причем проводите сярод беларусаў, якія живут у Беларусі, и основное пытанне: ну что вы нам байки рассказываете, яким чынам можно у сённяшняй Беларусі под прессингом страха провести социологичное опытанне на розныя такие часам досыць складаныя, палітызаваныя и гэтак далей темы, калі фактор страху и ўсё астатняе. Безумоўно, и першы, и другая, я по тым, як прыходзілі да мяне ваши коллеги, яны мне тлумачылі, як это ўсё адбываецца. Ну что-то не пераканалі мяне. Таму, профессор, да вас пытанне, адкажыце ўсё ж таки, скажите правду нарэшце, что это немагчыма. Ну, правда как раз-таки другая. Гэта магчыма. Но вначале я несколько слов скажу вообще о выборке, о теории выборки и почему малое количество людей может представлять все общественное мнение в целом страны достаточно большой. Есть дежурный ответ на этот вопрос, да, социологов. Он звучит таким образом: для того, чтобы узнать вкус борща, да, не нужно скушать всю кастрюлю. Вообще говоря, в этой связи впервые об этом сказал Владимир Ильич Ленин, который говорил о том, что каждая кухарка должна, так сказать, уметь управлять государством. Но он на самом деле имел в виду, что каждая кухарка должна знать основы выборки. Вот. Это как бы вот первый пример. Второй пример из детства. Вспоминается то, что запало в память. Я какую-то часть детства жил у бабушки в Орше на железнодорожном узле. Там ходили составы большие, в том числе с нефтью, цистерны. И вот как-то мне врезалось в память, что к этой цистерне подходит человек на станции и берет в маленькую пробирку, колбочку немного этой нефти. Вот. И бабушка мне объясняла: вот теперь он будет знать химический состав. И мне первое, что приходило в голову, это сравнить, как это может так быть, что маленькая пробирочка, а говорит про химсостав всей большой цистерны. Ну, вот это так и есть в выборке. И третий пример, который вот тоже приводит в голову. Вы, Дмитрий, брали анализы крови когда-нибудь? Ну, конечно. Да, ну, не то, что брал, а сдавал. Да, давали. И вот если вам что-то не понравилось или озаботило в результате, в выниках этого анализа, вы же не говорили врачу: а почему вы взяли у меня кровь только из вены, да? А почему вы ее не взяли там из животика, из левой попки, из правой пятки и так дальше? То есть вас этот ответ удовлетворял? Не, ну профессор, ну все ж таки грамадства, все ж таки больш у гэтым сэнсе, ну, складаны арганізм, чым, выбачайце за тавталогію, чалавечы арганізм, потому что кроў, яна по всему арганізму аднолькавая, а думкі у вось, скажем так, змагара, думкі ябацькі, думкі балота і думкі просто шараговага беларуса, яны і стаўленне да таго ці іншага пытання абсолютно розныя. И тому тут вот... Вы знаете, даже очень приятно слышать этот вопрос и ощущение, что вы как бы
внутренне чувствуете логику, о чем можно говорить в этой связи. Дело в том, что вот на первый взгляд все люди – это такие абсолютно или в очень значительной степени разнообразные и отличающиеся друг от друга существа. Да? Разный язык, слова, там, построение предложений, глаза, ухо, горло, нос, там разный дизайн имеют. И так шкарпетки рознага колеру. З вами немагчыма па-расейску размаўляць. Ну, бачите, я вас сапсаваў профессора называецца. Ну, вось слухайте, насамрэч тут ситуация такая, что насамрэч люди больш падобныя, вельмі падобныя друг адзін аднаму, і гаворка ідзе аб тым, што всю гэтую разнастайнасць поглядаў насамрэч, калі неяк канцэптуалізировать гэта, значит, скампанаваць, все гэта укладываецца ў такія боксікі, вось, і колькасць гэтых боксікаў она абмежаваная, вось. І погляды і тыя, і другія, і трэція, гэтак далей, яны укладаюцца ў гэтыя боксікі, і атрымоўваецца такі кубік Рубіка з абмежаванай колькасцю паверхні там і саміх гэтых кубікаў. То есть больш не трэба колькасць гэтых кубікаў абмежаваная. І всю разнастайнасць можна ўмясціць, значит, в абмежаваную колькасць боксікаў. Людзі падобны. З гэтай нагоды можна рабіць вымярэнне. І для такой краіны, як Беларусь, умоўна кажучы, там 10 мільёнаў, дастаткова такой колькасці рэспандэнтаў, як 1001, так, і гэта шматгадовымі даследаваннямі ўжо подтверждено, каб атрымаць, значит, лічбы па ўсёй выбарцы, па генеральнай совокупнасці. Дастаткова паспрабаваць папрацаваць, апытаць 1000 чалавекаў. Вось. Ну, Беларусь гэта такая гамагенная краіна у адрозненні ад Расіі, Украіны, гэтак далей. Там 1000 недастаткова, там, напрыклад, в Украіне трэба 2-2,5 рабіць рэспандэнтаў. З той нагоды, што Харьков і Львів – гэта две розныя ментальнасці. І гэта у ментальным сэнсе две краіны. А Беларусь такая, што, не ведаю, там Віцебск ад Гародні адрозніваюцца не так, не на такой вялікай ментальнай дыстанцыі, як гэта в Украіне, так, значит, паміж Харківам і Львівам. Или іншы прыклад прыходзіць у голову Кітай, напрыклад, так, 1,5 мільярда чалавекаў насельніцтва, і уявіце себе, вось стаіць беларус, так, і обак з ім 150 кітайчыкаў стаяць, так, вось такія суадносіны. Для чаго я гэта гавару? Што выбарка ў Кітаі, каб там агульнарэпрэзентатыўнае апытанне зрабіць, не павінна быць 150 раз больш. Так? Не трэба апытваць 150 000 Кітаі, калі параўноўваць з Беларусію. Вось. Там таксама дастаткова для агульнага рэпрэзентатыва, там дастаткова до 2000 рэспандэнтаў. Так? Значит, што яшчэ можна тут казаць? Ёсць такія графы, слайды, precise level, та, узровень дакладнасці вымярэнняў, які залежаць ад колькасці апытаных рэспандэнтаў. Так вось там гэты граф по оси ординат он расте, то есть докладность повеличивается, а по оси абсцисс идет, значит, колькость респондентов. Галоўны месседж тут такой, што пасля 400-500 рэспандэнтаў гэта лінія ўжо не змяняецца, на плато выходзіць. І мы можам ведаць такія лінейныя дыстрыбуцыі, так, такія linear distributions, ужо на падставе 500 рэспандэнтаў.
І далей 1000 гэта робіцца не для таго, каб павялічыць дакладнасць, а для таго, каб рабіць так званыя спецыяльныя падлікі па розных сацыяльных групах. Там, не ведаю, мужчыны такога-то ўзроста ад 30 до 45, у якіх маецца вышэйшая адукацыя, напрыклад. Ці там жанчыны, якія жывуць в тым ці гэтым рэгіёне, ўзрост, адукацыя і гэтак далей. І каб имець магчымасць падлікаў па розных сацыяльных групах, робіцца гэта выбарка 1000. А агульны падлік, агульнага падліка дастаткова тут 500 чалавек. Вось, так, профессор, вось вам глас народа, можна так сказаць, в адказ на ўсе вот ваши гэтыя навуковыя аргументы. Максим піша: вось я магу колькі заўгодна казаць сацыёлагам пра свой выбор, а калі пайду на выбарчы участак, то ў кабінцы пакіну голас за іншага, і вся ваша сацыялогія кату пад хвост. Прыклад, Румынія. Ну, нагадаю, што сацыялагічныя апытанкі у Румыніі зараз напярэдадні пачатку выбарчай кампаніі, дакладней падчас ЕК, давалі усім каля 20% асноўным прэтэндэнтам на пост прэзідэнта, а у выніку кансерватар набраў 41%. Разумею, такія рэчы адбываюцца. Так было ў Станах, так было у Великобритании, калі не прадказалі тое, што не будзе Брекситу. Так працуе эфект сацыяльнай пажаданасці. Значит, але тое, што гаварыў Максим, гэта асабісты вопыт. Так? Асабістае ўяўленне. І калі, ведаеце, сацыёлог адказвае: а вось я бы так не зрабіў, то гэта галоўная памылка. Трэба размаўляць не ў тэрмінах свайго асабістага опыта, а ў тэрмінах шырокіх сацыяльных груп, якія, можа, нават табе непрыемны. Прафесіяналізм сацыялагічны палягае на тым, што, як бы гэта казаць, трэба ўзяць сябе за валасы, ну, вось в дадзеным выпадку за астаткі волос, і выдернуць сябе з сваей суб'ектыўнасці. І пагрузіцца ў логіку той сацыяльнай групы, якая іншая, якая мае іншыя погляды, іншыя палітычныя погляды, увогуле, значит, погляды на свет, і разважаць у тэрмінах і ў логікі той групы. Я добра памятаю, як мне, калі пачынаў медыадаследаванне, гэта ў 90-е гады яшчэ у Менску было, мне все патэнцыйныя кліенты гаварылі: да што ты тут пачынаеш? Я маю на ўвазе дырэктара агенцтв рэкламных, дырэктара нейкіх, значит, прадпрыемстваў, якія думалі, як размяшчаць рэкламу. Яны гаварылі: мы ведаем і так, якія перадачы добрыя, што глядяць, што не глядяць, што слухаюць, што не... Навошта табе гэтыя, значит, даследаванні рэйтынгаў, лічбы рэйтынгавыя і гэтак далей. Так, ты купі себе аўтамабіль, і вось гэта нармальная укладка, значит, грошай, а не укладывайся ў новыя софты і гэтак далей. Для чаго я гэта гавару? Вось усе яны гаварылі мне, што все вядома, як хто будзе весці ў медыасэнсе. А праз 1,5 гады яны роўненька, значит, в чарзе стаялі за гэтымі дадзенымі. І гэтак далей, тут шмат прыкладаў. У 94 годзе, значит, калі прыйшлі, я памятаю, апошнія анкеты, апытальнікі з Гародні, сустрэлі іх на вакзале, увялі, і там выходзяць дадзеныя такія, што пабеждае Нікебіч. І ўсе мне гаварылі, асабліва, значит, журналісты, як все сродкі масавай інфармацыі працавалі на карысць Кебіча, не можа такого быць, каб ён не
ты такой-сякой дурак, а ўсе твои гэтыя данные лухтанне. Вось. Ну, Нікебіч тады, значит, атрымаў першую пазіцыю. І гэтак далей. Значит, каб з лічбамі патлумачыць, чаму магчымы гэтыя апытанні, да? Ну, зараз такая сітуацыя, што только ленівы не паругае сацыёлага. Это стандартнае пытанне на ўсіх дыскусіях, прэзентацыях. Ну, там яшчэ больш жорстка людзі гавораць у такім сэнсе, што ў концлагеры немагчыма увогуле, значит, праводзіць даследаванне. Значит, слухайте, что такое концлагерь у сацыялагічным сэнсе? Прашу прабачыць, цяжка гэта гаварыць, можа трохі цынічна. У сэнсе сацыялагічным, у сэнсе грамадскай думкі у концлагеры магчымы два варыянты. Першы – 100% згода і адзінства значит, грамадскай думкі. Так? Мы все думаем, так, все у нас добра, кормяць добра, стасунак да нас добры, спім у цяпле і гэтак далей. Ці другой варыянт, калі пытаюць концлагеры, так, умоўна кажучы, людзі гавораць, гэта другі варыянт. Я не ведаю, я не разумею, я об этом не читаю, у нас информации нема. Я политикой не интересуюсь. Политикой не интересуюсь, тяжко отказать. Подкресливаю, магчымы ў концлагері два варыянты. Ці 100% адзінства, ці 100% не ведаю. Што адбываецца насамрэч? А можна показать слайд першы? Так, конечно, першы слайд. Вось, глядзіце, гэта вынік тры хвалі, значит, апытанняў. Само пытанне вы бачыце. Як вы относитесь к тому, что действующая власть разместила российские войска в Беларуси? Да? Это один из так называемых военных индикаторов. И мы видим, что негативное отношение и позитивное отношение примерно одинаковое. Там больше 40, чуть больше 40%. Этот вариант в концлагере невозможен. То есть в одном и том же, так сказать, этом плохом месте половина говорит так, а половина как? Говорит иначе. То есть, как бы ситуация другая. Вот таким образом я ответил на ваш вопрос, но другие объяснения нам, наверное, не хватит еще. Ну так, тут можна працягваць, да, тым больш, што шмат і как бы выказванняў у нашу гледачоў наконт ўсё ж такі гэтага концлагера, не концлагера, патрэбнасці, непатрэбнасці. Не сумневаюсь, што много кепскіх дизлайков там. Давайте да іншага. Віктор К. піша: дык што па выніках, не марудзьце. Полюбілі Лукашэначку беларусы ці не, хочуць, каб іх на пакістанцаў памянялі. Ну, давайте тады, можа быть, не так вузка, а Расіюшку-то полюбілі беларусы ці не пасля вось апошнія гады? Вельмі коротко адкажу з нагоды рэйтынгаў, калі ўжо закранута. Рэйтынгавыя пытанні мы не робім в сэнсе персанальных рэйтынгаў. Бо в тым сэнсе, што так, тут працуе эфект сацыяльнай пажаданасці, і ён працуе моцна, але есть іншая вялікая колькасць пытанняў, якія не з'яўляюцца столь сензітыўнымі, як пытання аб рэйтынгах. Гэта наконт персанальных рэйтынгаў. Значит, далей для інфармацыі трэба тут два слова казаць пра прыроду сацыялагічных лічбаў. Калі чалавек видит там нейкую лічбу рэйтынгавую, там 40% у Сидорова или Джонсона или у Ковальского, то гэта не азначае, што гэта 40 як кропка, а гэта азначае, што лічба гэта находится в інтэрвале 40 плюс 3,2 и 40 минус 3,2.
То есть лічбы сацыялагічныя маюць увогуле іншую прыроду, ніж фізічныя. У фізікі 1 кіламетр – гэта дакладна 1 кіламетр 1000 метров. 1 кілаграм – 1 кілаграм, 1 градус Цельсія – 1, так? А у фізікі лічбы дискретныя, кропкавыя. У сацыялогіі іншая прырода – это кантинуальная. Кантинуальный характер социологичных лічбаў. Так, профессор, вы не ругайтеся матам, вы лепей скажите, ўсё ж таки геополитичный выбор у Беларусі. Вот мне говорили, что будет профессийно наезжать Лукашук. Значит, на геополитичный выбор. Значит, шмат якімі метадалогіямі можна рабіць гэтае вымярэнне. Розныя фармулёўкі пытанняў могуць быць, чым больше фармулёўак, тем больше адэкватна. Калі ўзяць за падставу такую фармуліроўку, наступную фармуліроўку, я зараз прагавару ее. В союзе с кем было бы лучше жить народу Беларуси? Российской Федерации или Европейский Союз? Ситуация выглядае таким чынам, што з пачатку войны у гэтых тэрмінах, я падкрэсліваю, калі в іншай фармулёўцы будуць іншыя, значит, лічбы, в гэтай фармулёўцы зараз ситуация такова, што прарасійскія арыентацыі перакрочылі 2/3 за 66%, а праеўрапейскія арыентацыі знаходзяцца в интервале 15-20%. Вот такая ситуация на сегодня. Я разумею, что мы все мыслили ранее, что с пачатком войны будет, наоборот, негативная динамика по российских ориентациях, але параллельно с войной, с агрессией началась не только, так сказать, горячая частка, но и интенсивный системный медыаўплыў з боку России, які аб'яднаўся значит, расійскія дзяржаўныя і беларускія дзяржаўныя. Спачатку яны аб'ядналіся, ішлі тыя самыя наратывы аднолькавыя наконт вайны, і гэта склалася ў такі вектар, што пайшоў узрост прарасійскіх арыентацыях. Тут ёсць стадыі, 4 стадыі, ёсць, не будзе у нас часу аб гэтым паговорыць. Ну, не пра стадыі, то есть вы зараз далі, я не ведаю, просто козыр у рукі русафілам і прарасійскай прапагандзе, што беларусы-то, оказывается, зрабілі свой выбор у пераважнай большасці на карысць прарасійскай арыентацыі. Значит, не козырь в руки, а проблему обозначили, что есть важнее. Если проблему не убачить своечасова, то вот тогда будут наступства. И важнее поставить, значит, проблему обозначить, и уже с ведаючы гэта, нешта рабіць ці не рабіць. Вось гэта галоўнае. Значит, гэтым. Гэта першы момант. Другі момант. Ёсць, значит, некаторая спецыфіка геапалітычных арыентацый беларусаў на сёння. Так, я вам казаў лічбы. Але ёсць яшчэ вялікая частка даследаванняў, якая робіцца, якаснае даследаванне, вось Марына Новікова гэтым займаецца, і гаворка ідзе аб тым, што сёння гэты выбор геапалітычны беларусаў, гэта не есть такое, значит, или за туды, или за туды, или там супраць і супраць. Гэта зусім іншая рэч. Гэта не есть за forever, так, назаўсёды. А гэта ёсць такая напруженная, эмоцыянальна буйная контраверсія паміж гэтымі двумя арыентацыямі. Так, Россия лягчэй паехаць там заробіць свае рублі, не мае за кого моўнага бар'еру і гэтак далей.
Вось. Але краіна-агрэсар. З іншага боку, значит, так, вось Еўропа, значит, цудоўныя дарогі, значит, крамы, адукацыя, вытворчасць, і ўсё гэта можна зарабіць, але нас там не чакаюць. Вось, няма яснага месседжу, што мы чакаем вас у агульнай еўрапейскай сям'е, а з боку России есть ясный посыл, значит, давайте, братья, мы чакаем вас. І таму і ў Еўропу, але яна хацім Еўропу, але яна не чакае. І гэта такая сітуацыя з гэтым геапалітычным выбарам, калі гэта не есть или, а гэта есть і не тое, і не тое. Нейкая аналогія тут есть з сітуацыяй у Грузіі, якая адбывалася, яшчэ адбываецца, з партии Иванишвили. Один из галоўных наратываў, лозунгаў таких політтэхналагічных захадаў полягае на тым, что ён пытае: дык что вы хотите, як у Мариуполе? И были расклеены везде, значит, здымки з двух частинок, якія состояли. Одна частка квітнеючая Грузія, другая частка разбомблены Маріуполь. Вось. І звыклы грузін глядзіць і думае: так што нам гэта, што у дадзенай сітуацыі, які выбор мы павінны, значит, зрабіць. Мы не хотим, как чтобы было в Мариуполе. Хотя там больше про, несумненно больше про еўрапейскіх арыентацыяў. Між іншым, трэба, значит, такую рэч паўтарыць, што калі мы фармулюем пытанне пры агульнанацыянальных пытаннях беларусаў, у якой форме супрацоўнічаць з Россией, і адна з опцый увайсці ў склад юрыдычным сэнсе, то толькі 4% хотели бы вайсці, беларусаў хотели бы вайсці. Так вось, вяртаючыся да гэтага наратыву марыупольскі грузінскага, і для чаго я аб гэтым гавару, справа ў тым, што гэты наратыў зараз працуе не толькі у Грузіі, а ва ўсіх краінах по перыметру Российской Федерации, и уключаючи Беларусь. И с гэтай нагоды тут, значит, я уживаю яшчэ такие понятия, как тактическая геополитическая любовь и стратегическая любовь геополитическая. Тактическая геополитическая любовь полягае на наступным. Ну, калі такая ситуация, ну, мы некаторы час павінны трохі полюбіць, пакахаць, значит, это Россию, каб не было у нас Украины. Разумеете? Хотя стратегічна чалавек мысли інакш. То есть нема, вось вы узгадали Марину Новикову і даследаванне, якое яна прэзентавала у нас тут у эфиры. Вы зараз кажаце про рост пророссийской ориентации, и что 66% выступаюць за гэта беларусаў апытаных. А Марина казала про тое, что уся гэтая сітуацыя, вайна, спроба вось гэтай русіфікацыі Беларусі, ўсё астатняе наадварот спрыяе беларусізацыі, прабеларускіх настрояў, прычым як у не толькі у свядомых, як кажуць, ці тых, хто дэмакратычныя каштоўнасці прымае, але і сярод умоўных ябацяк. Так няма нейкай супярэчнасці у тым, што яна казала, і што вы зараз кажаце? Няма абсалютна ніякай супярэчнасці. Значит, першыя якасныя даследаванні не маюць мэтай получыць адсоткавыя падлікі. Сэнс якаснага даследавання атрымаць факт прысутнасці ці адсутнасці данай з'явы, данага працэсу і гэтак далей. Значит, каб подвесці вось нейкую рысу
наконт геапалітычных арыентацыю, а можна наступны слайд паказаць. Вось гэта візуалізацыя той сітуацыі, у якой зараз знаходзіцца Беларусь. Это вось такая Беларусь, гэта такая звыклы беларусы, гэта такая разгубленасць, да? С аднаго боку welcome brothers, з другой стороны мы вас так не вельмі чакаем, цяжкасці з візамі, там цяжка ўехаць з нумарамі беларускамі на аўто і гэтак далей. Значит, наконт беларусізацыі. Я сам рабіў, значит, па ідэнтычнасці даследавання, і гаворка ідзе аб тым, што насамрэч ідуць падспудныя працэсы беларусізацыі. То есть, вось ёсць паверхня афіцыйна галоўная, а пад ней ідуць працэсы такі гальфстрым падводны. А калі людзі часцей пачынаюць ужываць беларускую мову, цяга да гісторыі, больш чытаюць по гісторыі менавіта Беларусі, назвы вось людзі любяць, назвы на беларускай мове вуліц, метро і гэтак далей. І гэта не ёсць такая з'ява спецыяльна асабліва беларуская. Увогуле процілеглыя працэсы ідуць як гальфстрымы ва ўсіх краінах, у якіх так бы мовіць не вельмі дэмакратычны рэжым. Гэта так, гэта ідзея, і гэта бачна на падставе эмпірычных дадзеных. Добра, а што вы скажаце, можа, таксама цікавымі зараз лічбамі падзеліцеся датычна стаўлення беларусаў да вайны, да ўдзелу беларускага войска ў вайне, акупацыйнай вайне России ва Украіне, потому что мы-то абапіраемся на дадзеныя яшчэ 22-го года і іх паказваем заходнікам, маўляў, што паглядзіце, беларусы масава супраць вайны. Можа, таксама за гэты час штосьці памянялася, не ў лепшы, на наш погляд, бок? Ну, заходнікі, не заходнікі, я магу казаць вам пра аб'ектыўныя эмпірычна існуючыя лічбы. І галоўны, так званы, я гэта называю, ваенны індыкатар, так, гэта стаўленне да магчымасці ўдзелу, простага удзелу беларускіх войск у военных дзеяннях на тэрыторыі Украіны. Вось. Было зроблена 5 хваляў, і вось вы можна паказаць наступны слайд. Так, вось. Вы бачите формулёўку пытання, как вы относитесь к возможному вводу белорусских войск на территорию Украины для участия в военных действий. І вось 5 хваляў ёсць, вы іх бачыце, левая 5 колонак гэта негатыўнае стаўленне, так? І мы бачым, што на працягу ўжо 3 гадоў існаснай змены няма. Значит, негатыўнае стаўленне находится ў раёне 80%, і что важно, ну вот я не знайду ў галаве, і нема такіх прыкладаў, калі б грамадская думка по таму ці іншаму працэсу, з'яве сацыяльнай была такая маналітная. 80% гэта непараўнальна вялікая лічба негатыўнага стасунка да увода беларускіх войск на тэрыторыю Украіны. Ну, тут шмат можна размаўляць пра прычыны гэтага, тут можна гаварыць пра гістарычна-генетычную памяць беларусаў, драматычную тэорыю, гісторыю беларусаў, войны, якія ішлі, і тое, што успамінаюць толькі другую сусветную, насамрэч гэта было, ну, кожнае другое пакаленне беларусаў. І з гэтай нагоды ёсць такі рэфлекс. Вайна, адыдзі, імгненна, не разбіраючыся нават у прычынах.
Вось я сам зацепіўся за слово прычыны. Значит, калі пытаць, хто вінны у гэтай вайне, так, на працягу, значит, інтэрв'ю, такого глыбіннага інтэрв'ю, вось, чалавек табе адказвае: так, Расія, да, Расія. Але калі глядзіш на колькаснае пытанне, на вынікі колькасных агульнанацыянальных рэпрэзентатываў, вось, так, Расія на першым месцы, але гэта першае месца, это 25%. Значит, то есть не 3/4, не 2/3, там, не полова, а толькі 25%. А потым наступныя ідуць злобныя штаты Амерыкі, там с невеликим отрывом, які уже близко до доверительного интервала, там минус 4%, то есть 25, 21 и гэтак далей. И вот человек говорит: так, Россия, потом говорит тебе: ну, але ж и украинские генералы там так само там трохи подворовывают. Ну, станы, разумею, штаты вмешаліся, Европа улезла в гэты пачатак, ну і Кітай, натуральна. І ты глядзіш, што няма ніякай сістэмы, няма ніякай іерархіі ў гэтых поглядаў. Гэта проста пералік усіх галоўных геапалітычных гульцоў на глобальнай арэне. Вось, сістэмы няма. Калі няма сістэмы ў грамадскай думкі ці в індывідуальнай галаве, то няма і не можа быць палітычных паводзінаў. Я выбачаюся, марсіяне там на якім месцы? Ну, я мыслю, калі залажыць такую опцыю, то 3-4% будзе гарантавана. Вот. Ну, а як же без них? Ну, гэта же просунутый разум. Ну, дык, да, там, кого там яны яшчэ, там, жидомасонов якіх-нибудь там попридумывали бы, пропаганда лукашенковская любит там англосаксов уставить. Любого гульца введите, и он будет, значит, упоминаться. Не так шмат часу у нас ёсць, и вы поставили абмежаванне, и мне тут кіраўніцтва ставіць абмежаванне, кажа, што ўсё ж таки аказалася, што не гумовы у нас YouTube. Таму на завяршэнне сацыялогіі ставяць абмежаванне, так, это так просто мы. Да. Я задэклараваў гэта, што адбываецца. Да, абмяжоўваюць сацыялогію. Калі мы кажам ўсё ж таки про апытанне беларусы, калі вы іх пытаюцца про тыя, якія выклікі, якія праблемы стаяць перад Беларусю, про што яны кажуць? Вот што яны бачаць асноўнай праблемай, калі мы ўжо тут загаварылі про марсіян, англасаксаў і астатніх злобных тварый? Добра. Можна я крышачку ад Марса адлічу зараз з вашай згоды? Значит, слухайте, насамрэч гэта вельмі такая сцержнявая частка, той, што вы закранули зараз, сцержнявая частка грамадскай думкі, як звыклыя беларусы ўспрымаюць, якая праблема, пытання галоўная вось зараз. Ага, вось показалі, дзякуй. Галоўная зараз стаіць перад краінай. І мы бачым, вось там чырвоным колерам абазначана такая праблема, как бы не праблема, а так, нейкая тое, што адбылося, Беларусь не ввязалась в войну в стране мир. Гэта выглядае на першы погляд такой трывіальнай рэчу, ну як, гэта ж зразумела, гэтак далей. Але справа ў тым, што гэта так званае навагодняе даследаванне, якое робіцца там ужо 30 гадоў кожны год. Так вось, упершыню в топе іерархіі аказалось внеэканамічнае пытанне. 30 гадоў было так. У топе стаялі эканамічнае пытанне. Цэны, інфляцыі, дэфляцыі, там яшчэ якія эканамічныя хрэнацыі і гэтак далей. Эканоміка стаяла на версіі ўсёй іерархіі пытання. Я не буду тут пра ўвесь спіс зараз гаварыць, няма часу. Але
Вось паглядзіце, там некалькі значит пытанняў внеэканамічнага характару стаять наверсе. Так, там і перамовы з Расіяй, нават з Кітаем і гэтак далей. То есть внеэканамічная праблематика упершыню стала галоўнай, топавай і узначальваючай іерархію праблем. Вось так такая змена фундаментальная, стратэгічная адбылася ў грамадскай думкі. Ну что ж, я вам, дарэчы, хотел бы сказать, что у вашего коллеги Олега Алампиева, я вот побачыў яго допіс, ён так абурыўся гэтымі пастаяннымі наездамі наконт таго, як можна у концлагеры праводзіць сацыялагічныя апытанні, што подводкой для свайго чарговага нейкага дакладу, скажем так, ці справаздачы, ён написал такое: социология — это уже не только и не столько то, что нам говорят респонденты, это еще и то, что они оставляют онлайн. Ну и гэтак далей. Маўляў, что як тут еще социология, ну как бы, что нельга толькі арыентавацца на такія вось сацыялагічныя апытанні, можна по запытам, якія беларусы пакідаюць, умоўна кажучы. І там будуць першыя ступені займаць такое пытанне, як візы, звяртанне да візаў. Ну, вот, я хотел сказать... вот, да, и про что это кажется? Вот якую выснову можно зрабіць на подставе такого онлайн прогляду, и ты глядишь. Первое питание: як зрабіць шенгенскую визу? И что это дает для социологии? Якая выснова может быть? Гэта гаворыць, значит, таксама і пра геапалітычныя арыентацыі беларусаў. Вось куда яны арыентуюцца. То есть трэба дадаваць, значит, дадзеныя агульнанацыянальных рэпрэзентатываў і вось такія дадзеныя, якія з Google счётчыкаў узятыя. І тады ты можаш убачыць, значит, аб'ёмную картину. Я хацеў казаць, што вось наконт концлагеря і наконт таго, што я бы не адказваў, і што немагчыма сацыялогія, гавораць, я прашу прабачэння, людзі, якія сваімі собственнымі рукамі не зрабілі ніводнага апытання. Калі чалавек робіць, і вось гэта робіць, значит, Олег, Марина, ваш пакорны слуга, то іншыя мы маем уражанне ад таго, як магчыма сацыялогія зараз в Беларусі, і яна магчыма. На гэтай пазітыўнай ноце, што хоць нешта магчыма зараз у Беларусі зрабіць тым, хто з Беларусі быў вымушаны з'ехаць, гэта сацыёлагі. Мы і, на жаль, завяршаем нашу размову, а я нагадаю, што у нас у эфіры быў сацыёлаг, прафесор Андрей Вардамацкі. Дзякуй, вялікі спадар Андрей. Дзякую, Зміцер, за зацікаўленасць да сацыялогіі. Ну, а я раю ўсім ўсё ж такі больш даверліва ставіцца, хаця давярай, ну правярай, тым не менш, ўсё ж такі з павагай, правільнае слово, ставіцца да працы нашых сацыёлагаў. Яны шмат укладаюць у тое, каб данесці да нас інфармацыю пра тое, што адбываецца з беларускім грамадствам, як тым, якое знаходіцца унутры Беларусі, так і тым, якое было вымушанае гэтую Беларусь пакінуць. Таму сачыце за вынікамі сацыялагічных даследаванняў, удзельнічайце ў сацыялагічных апытаннях і подписывайтеся на YouTube канал Еўрарады і на наш новый YouTube канал Навокал. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек и расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Про концлагер мы уже поговорили со спадаром Андреем. Так что про бяспеку не забывайте у любым выпадку. До сустрэчы, жыве Беларусь. До сустрэчы. Сябры, праект «Беларусь Tomorrow» яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыа, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.